спакойная, рахманая, памяркоўная грамада, якая не з'яўляецца вялікім суб'ектам вялікай палітыкі, не лезе ў вялікія канфлікты, ну і так сабе вось мірна ціха жыве. Ягонае жаданне было не ў тым, каб усіх ворагаў перамагчы. Ягонае жаданне было ў тым, каб сваім садам займацца. І яго ўжо інфантыльным зноў не зробіш. Никакими дубинками, никакими турмами, никакой войной. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается Честность – это не национальная идея. Працягваем шукать, промовлять, намацывать белорусскую национальную идею. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і намацаваць мы ізноў жа такі працягваем. Так атрымалася, што падчас свайго прыезду ў Вільню у мяне атрымалася шмат цікавых людзей знайсці, выцягнуць і запісаць. Такім чынам, шукаць нацыянальную ідэю мы зараз будзем разам з толкіназнаўцам, перакладчыкам, антраполагам, як высветлілася яшчэ і рэлігіязнаўцам, ну і ўвогуле чалавекам датычным да мясцовай парафіі беларускай Канстантынопольскага патрыархату. Так, правильно? Андрей Строцаў. Прывітанне, Андрей. Дзень добры. Дзякуй, што далучыліся. Андрей, я пачну, можа быць, вот сапраўды для мяне аказалася такая троху дзіўная навіна. Я так, думаў, толкіназнаўца, такі вось чалавек, как бы такі звязаны з літаратурай, далёкі ад рэлігіі, там нейкі летуценнік, фэнтэзі, вось гэта ўсё і жыццё мясцовай суполкі, такой вернікаў. Як звязана? Это не абавязкова мусіць быць звязана непасрэдна. Для мяне як бы няма нічога супярэчлівага. Прынамсі, што датычыць Толкіна, то ён, як вядома, сам быў і, можна сказаць, тэолаг, такі хрысціянскі пісьменнік не ў сэнсе нейкай алегарычнасці, але ў тым сэнсе, што для яго гэта было часткай яго твору. Але тое, што я тут граю пэўныя ролі ў праваслаўнай парафіі, просто вось недавно тут былі такія выбары, сход, мне прызначылі пэўную адказнасць, але гэта вось недаўняя гісторыя, паглядзім, што з гэта атрымаецца. Тут мала што магу пакуль што яшчэ сказаць. А для мяне гэта просто такія часткі майго жыцця. Но для вас это важно? Вот это значная частка вашего жыцця, менавіта вера? Так, я б сказаў, што не толькі значна, але і траўматычна, але і балючая, бо царква гэта не проста нейкае штосьці нейтральнае, нейкія прыгожыя словы, якія дзесьці хтосьці прамаўляе раз на тыдзень, там у нядзельку. Гэта штосьці, што нас датычыць у тым ліку ў сацыяльным кантэксце, у палітычным кантэксце. Як вядома, апошнія гады вось цэрквы у Беларусі, у свеце, гэта вялікія крызісы, у тым ліку вялікія канфлікты. Гэта праходзіць праз мяне, праз сэрца, як кажуць. Я шчыра прызнаюся, я лічу, што асабіста мне і нашай праграме вельмі пашчасціла ўвогуле пазнаёміцца з Андрэем і даведацца, што ён менавіта спецыяліст па Толкіну, па свету Толкіна, па вось гэта братэрства кальца. Чаму? Тлумачу. Вельмі часта, відаць, як толькі Толкін і стаў шырока папулярны ў беларускім грамадстве, мы пастаянна чуем гэтае параўнанне. Беларусы — гэта хобіты. Так, я таксама даўно гэта сустракаў. А наколькі гэта адпавядае рэчаіснасці? Я спрабаваў знайсці, адкуль гэта. Згодна з Андрэем Хадановічам, ягоная версія, што першы гэта выказаў Петро Васючэнка. Я не ведаю, калі, у якім тэксце, гэта можна асобна пакапаць гэтую гісторыю. А тут мы падыходзім да такого пытання, можна сказаць, філасофскага, што такое рэчаіснасць. Таму што для Толкіна вельмі важна было як для аўтара, і калі ён гэта абмяркоўваў з чытачамі, з каментатарамі, разрозніць, удакладніць дзве розныя
рэчы, два розных падыхода. Адзін гэта алегорыя, гэта калі мы робім такое прамое параўнанне паміж нейкім мастацкім вобразам і якоюсьці сацыяльнай, палітычнай, гістарычнай рэальнасцю, а другое гэта прымяняльнасць. Вось тое, што я назваў applicability па-ангельску. Калі мы можам прымяніць нейкі мастацкі вобраз да якойсьці бачнай вачыма рэальнасці, каб пра яе паразмаўляць, каб яе ацаніць. І гэтыя рэчы яны заўсёды блытаюцца часта, калі гавораць пра Толкіна. Ну, напрыклад, вельмі часта больш дакладна альбо больш груба прымяняюць, як бы спараўноўваюць нейкія падзеі другой сусветнай вайны з сюжэтам «Валадара пярсцёнкаў», які пісаўся на фоне другой сусветнай вайны. У абсалютнай большасці выпадкаў гэта не мае ніякага дачынення да таго працэса, як Толкін пісаў. Але калі мы беларусаў як хобітаў параўноўваем з хобітамі, зразумела, што аўтар, пісьменнік, які пісаў гэтыя творы ў міжваенныя і ваенныя часы ў Великабрытаніі, пра беларусаў як нацыю не асабліва думаў. Такім чынам, гэта выключна нашае параўнанне. Але тут тады пытанне, што мы менавіта гэтым хочам сказаць. Таму што, зразумела, пад гэтым маецца на ўвазе, што гэта нейкая такая, як яна сябе сама ўяўляе, такая вось спакойная, рахманая, памяркоўная грамада, якая не з'яўляецца вялікім суб'ектам вялікай палітыкі, не лезе ў вялікія канфлікты, ну і так сабе вось мірна ціха жыве. Гэта ўжо зараз не так. Зараз ужо Беларусь як грамадства, як дзяржава ўключана ў вельмі неспакойныя, ў вельмі непростыя падзеі, ў вельмі вялікую палітыку. І хобіты толкінаўскія, чаму яны маюць такую раскошу жыць вось спакойна, расціць свае агуркі і асабліва не перажываць. Ну, таму што, прынамсі, на момант падзеяў, якія прадстаўленыя ў гэтых тэкстах, яны жывуць дастаткова далёка ад усіх галоўных канфліктаў, ад усіх вялікіх дзяржаваў, а Беларусь усю яе гісторыю гэта зусім адваротнае. Гэта такое раздарожжа паміж поўначчю поўднем, захадам, усходам. Ну і сам Толкін, калі каментаваў свой вобраз хобітаў, ён казаў, што галоўнае яго натхненне гэта брытанскія сяляне, такія вось сяляне не ў тым сэнсе, што толькі зямлю аруць, але у тым сэнсе, што жывуць у такой правінцыі, не ў горадзе. 10 позніх гадоў кіравання каралевы Вікторыі. Ну, у тым сэнсе, што гэта 80-90-е гады 19 стагоддзя, ягонае ўласнае самае ранняе дзяцінства і нейкія такія ўспаміны і стэрэатыпы пра тое, што было ў маладосці яго бацькоў. Але, як мы разумеем, брытанцы, якія жывуць у сваіх Йоркшырах, Лінкольншырах, Мідландах і Уэссексах, гэта, уласна, тая самая нацыя, якая па ўсім свеце расплылася, там все захапіла і так далей. Такім чынам, тут таксама маецца кантраст, што, зразумела, ёсць вось такі прыемны вобраз такіх спакойных гаспадароў, але яны ж у рэальнасці і робяцца часткай вялікай гісторыі. Таму любы вобраз працуе на нейкім узроўні, але некалі яго абсалютызаваць. Можа быць, але я не думаю, што тыя беларусы, якія радасна параўноўвалі сябе з хобітамі, думалі пра тыя часы, канец 19 стагоддзя, Брытанія і гэтак далей. Яны глядзелі на той вобраз, які ім, нават кіно паказвалі, а бачылі што? Бачылі людзей, якія прывязаныя вось да гэтага кавалка зямлі, якіх вельмі самае галоўнае гэта іх дом, іх норка, у якую яны цягнуць усё, што можа быць, потому што раптам спатрэбіцца, трэба, а нема раздаваць і гэтак далей. І яны бачылі характар. То есть яны бачылі вот тое, што ім бачылі, яны атаясамлівалі. І не лезлі там у глыбокія, што там думаў Толкін, якія ў яго образы былі, была там другая сусветная, не была. Яны бачылі вот карцінку і думалі: о, тутэйшыя, як мы. Менавіта, да, тутэйшыя. Па-першае, у мяне няма ніякай прэтэнзіі супраць таго, што людзі штосьці могуць параўноўваць, рабіць сваю ўласную інтэрпрэтацыю. Я проста кажу, як
можна сказаць, даследчык тэкстаў Толкіна, вось што мы можам знайсці, калі мы паглядзім у самі тэксты. Але вобраз нейкі мастацкі, ён адгукаецца людзям незалежна ад таго, што яны чыталі, чаго яны не чыталі, які менавіта ў іх культурны багаж. І таму, акрамя беларусаў, па ўсім свеце мноства народу вельмі самаідэнтыфікуюцца вось гэтымі самымі хобітамі, але не толькі як з народам, таксама і як з пэўнымі канкрэтнымі персанажамі, таму што ў нас ёсць цэлы шэраг тых хобітаў, якіх мы ведаем, і яны дастаткова розныя, у іх розныя характары, розныя шляхі, але і адны і тыя ж людзі могуць сябе вось у тым, як яны любяць сваю хату, свой агарод, сваю сям'ю, могуць сябе параўноўваць з хобітамі, але ў тым, як, напрыклад, у іх ёсць якісьці навуковыя зацікаўленні, якісь вось творчыя памкненні, яны ў гэтым могуць бачыць сабе штосьці вось эльфійскае, таму што ў Толкіна эльфы гэта такі вось народ мастацтва, народ творчасці па вызначэнні. Гэта і іх сіла, але і гэта іх праклён, можна сказаць, таму што іх гэтая творчасць прыводзіць да вялікіх памылак, стварэння ў тым ліку вось гэтых пярсцёнкаў улады, якія робяць іх звязанымі з злом і ад якога яны мусяць потом вызваліцца. Такім чынам, гэтыя все вобразы, гэтыя все народы, гэтыя все персанажы, якія гэта народы прадстаўляюць, яны штосьці, вось можна сказаць, архетыпічнае ў людзях выклікаюць, і гэта добра, і адсюль ідзе такая з'ява, як вось гэта ролевыя гульні ў самых розных формах, або такія палявыя, што называецца, у лесе ў спецыяльнай вопратцы, або у інтэрнэце, або на нейкай дошцы людзі ў гэта гуляюцца. Ну, але гэта спецыяльная такая з'ява, гэта канкрэтнае хобі. А так любы чытач, чытач заўсёды чытае пра сябе. І калі беларусы чытаюць пра сябе, то яны з сябе беларусаў знойдуць не толькі ў хобітах, але і ў гномах, але і ў гоблінах, але і ў людзях Гондара пры жаданні. Мы тут колькі разоў прагучала беларусы, там бачаць, счытываюць, яшчэ шчыра прызнаюся. Ну, як мінімум, да 20-го года я таксама з такім замілаваннем там параўноўваў беларусы, вот мы такія вот хобіты. І нават сябе параўноўваў там дзесьці з хобітам. А вы сябе? З кім? Ну, тут я павінен прызнацца, што я сябе параўноўваю з хобітам проста калі мне было 5, і мая гісторыя жыцця тая, што я сябе называў хобіт, не Фрода, Більба, я сябе называў хобіт, это быў мой такі прыкол. Таму што гэта была адна з маіх любімых кніжак дзяцінства. Дарэчы, кніжка у рускім перакладзе Наталлі Рахманавай, але беларуская, мінская кніжка з ілюстрацыямі выдатнага мастака Міколы Байрачнага, які таксама і скульптар, які зрабіў вядомую скульптуру, прыгожую такую мілую, вельмі хобіцкую скульптуру каровы на камароўскім рынку ў Менску. І адзін з эпізодаў майго жыцця гэта, што я згубіўся ў ЦУМе, і па радыё, па гэтым гуку было абвешчана, што вось згубіўся там на такім-то паверсе хлопчык, які называе сябе хобіт у 5 гадоў. Ну і мяне там знайшлі сваякі, і я там сапраўды сядзеў, прадавачкам распавядаў, што я хобіт. Это вось я тады адгуляўся ва ўсе ролевыя гульні, потым больш жадання не было. Так, ну, але калі мяне спытаць зараз, вось, з кім я сябе ідэнтыфікую, я б напэўна, не адказаў, але насамрэч, напэўна, гэта вось людзі серадзем'я. Самыя, здавалася б, такія нейтральныя, самыя не фантастычныя, але для Толкіна яны таксама вельмі важныя былі. І нават людзі паўночнага вось гэтага краю, Арнора, там, дзе якраз хобіты. Ну, менавіта людзі. Так. Не хобіты ўжо, не эльфы, не гномы, не оркі. Хобіты ў гэтай сістэме гэта таксама людзі, з якімі калісьці вельмі даўно штосьці такое адбылося, што яны сталі трошкі іншымі. Але людзі ў Толкіна дастаткова гнуткая такая з'ява. Яны бываюць вельмі розныя. Мы вот ўсё ж такі, калі глядзець не па асобным персанажам, а ўвогуле хобіты як народ, як нацыя, умоўна кажучы, і беларусы як нацыя. Калі вот параўноўваць, што беларусы як нацыя падобныя на нацыю хобітаў, гэта, на ваш погляд, гэта ў прынцыпе добрае параўнанне ці не? Ну, я б пачаў з таго, каб проста ўдакладніць гэта параўнанне, што вось я не згодны з тым, каб мы хобітаў назвалі нацыяй, і ўвогуле ні адзін з гэтых вось, тое, што называецца народы, peoples па-ангельску. Ці нават ён выкарыстоўвае слова расы, races, але у нашай мове раса гэта зусім іншая канатацыя, зусім іншая сэнсы. Я не згодны з тым, каб гэта называць нацыяй. Проста таму, што нацыя гэта такая з'ява дастаткова сучасная, мадэрная і звязаная
з такімі канкрэтнымі формамі, вось як нацыянальная дзяржава. А нацыянальная дзяржава — это не проста, што яна свая ў адрозненне ад іншай. Это канкрэтныя інстытуцыі, гэта нейкая цэнтралізацыя, гэта якіясьці дзяржаўныя органы кантролю, інфармацыі. Гэта не само па сабе добра і дрэнна, але Толкін спецыяльна, адмыслова піша сваю кнігу у 20 стагоддзі, апісваючы там такі свет, у якім все трошкі іначай, у якім яшчэ няма вось гэтага дзяржаўнага ладу, у якім мы маем справу з, напрыклад, там, каралеўствамі, добрымі або дрэннымі. А хобіты ў яго цікавыя тым, што ў іх, у адрозненне ад амаль што ўсіх іншых народаў, няма караля. Яны калісьці падпарадкоўваліся каралю ў людзей, потым ён знік, а яны і засталіся сабе. Яны нават, можна сказаць, у пэўным сэнсе такія анархісты, у тым сэнсе, вось якім Толкін любіў. Ён любіў паняцце анархізма не ў сэнсе якогосьці там тэрора, як гэта таксама практыкавалася, а ў тым сэнсе, што вось няма патрэбы ў нейкай знешняй інстытуцыі, паліцыі. І хобіты выдатныя тым, што ім нічога гэтага не трэба. У іх ёсць нейкі там свой прадстаўнік, як ён вельмі так жартаўліва кажа, галоўная задача гэтага прадстаўніка там сядзець на вялікіх банкетах, на всякіх днях нараджэння і там на пачесным месцы, ну і, в прынцыпе, ўсё. А напрыканцы рамана «Валадар пярсцёнкаў» гэта тое, чаго няма амаль ва ўсіх экранізацыях і адаптацыях. З хобітамі адбываецца зусім іншая гісторыя. З хобітамі адбываецца як бы такая акупацыя, захоп іх краіны Саруманам, чараўніком, які ўсталёўвае ў іх вось такі аўтарытарны дыктатарскі рэжым з турмамі, з паліцыяй, з усім гэтым. І з аднаго боку гэта проста дрэнна, але з іншага боку гэта ўпершыню, што ў іх з'яўляецца вось дзяржава ў такім сучасным сэнсе. Таму беларусы, канешне, нацыя. Беларусы сучасная, мадэрная краіна са сваёй там індустрыяй. Беларусы, ну, вядома, як бы мы толькі ў гэтым сэнсе пра беларусаў і гаворым. Хобіты не. І менавіта таму і цікава параўнаць, дзе вось як бы яны адрозніваюцца. Я вярнуся, удакладню. Вот вы так, калі я удакладніў нацыя, вы сказалі, ну вядома. Хаця, ну это вам можа быць вядома, патлумачце нам, таму што я колькі ўжо праграм правёў, я пытаўся ў людзей, і кожны пачынае разважаць. Мы там яшчэ не дафармаваліся, мы там яшчэ толькі фармуемся, мы пачалі, не мы ўжо стагоддзя таму сфармаваліся, не мы ўжо расфармоўваемся. Вот чамусьці тут у нас таксама, у адрозненні ад іншых народаў нацый, нейкае сваё адмысловае бачанне гэтага шляху нацыяфармавання. Як вам яно бачыцца? Я думаю, у любога іншага народа таксама будуць людзі, якія скажуць, што мы не нацыя, або мы штосьці вось большае за. І дарэчы, Толкін, ён цікавы тым, што ён якраз адзін з тых, хто у Великабрытаніі, у брытанскай імперыі на той яшчэ момант, ён быў адзін з тых, хто як бы перажываў за тое, што вось Англія як Англія, як не нейкая глобальная імперыя і суперсіла, і нават не як увесь гэты востраў, выспа, а менавіта як Англія ў адрозненні ад Уэльса, ў адрозненні ад Шатландыі, што яна мае сваю ідэнтычнасць, мае сваю своеасаблівасць, але вось ва ўмовах вось такой вялікай Великабрытаніі гэтая Англія як бы губляецца. І для яго было вельмі важна, што ён менавіта англічанін, і нават што вось ён з такога канкрэтнага рэгіёна. Ён у гэтым сэнсе быў, я б не сказаў нацыяналіст, але вось такі як бы патрыёт Англіі. І чаму я праводжу гэты прыклад? Таму што гэта не заўсёды відавочна, хто нацыя, хто не. Ну, нацыя — гэта праект, гэта працэс, і любы працэс ён ніколі нельга паставіць кропку. Гэта ж не фізічны аб'ект, вось як кубак гарбаты. Вось тут ён ёсць, тут яго няма ў гэтай руцэ. Гэта штось, што мы ствараем. Ну, вядома, мільён разоў паўтаралася, што вось гэтая нацыя — гэта уяўленая супольнасць. Ёсць, напрыклад, рускі пераклад кнігі Бенедыкта Андерсена «Imagined Communities», які ўвёў гэта паняцце. Ён гучыць «воображаемые сообщества». І гэта неправільны пераклад, таму што «imagined» — гэта тое, што уяўлена. Яна ўяўлена, і яна ўжо існуе. Як з мастацкім творам, як з «Валадаром пярсцёнкаў». Гэта ўяўленне, якое ад гэтага не перастае быць рэчаіснасцю. Вось мы ўявілі, і яно ёсць. Это не значыць, што яна уяўная, што яна толькі ва ўяўленні. І калі мы яе ўявілі, то яна рэалізавалася, яна ў той ці іншай форме. Нават калі адзінае, у чым яна рэалізавалася, гэта які-небудзь там верш
Багушевіча там у другой палове 19 стагоддзя, гэта ўжо нейкі працэс. Ну а так, ну Беларусь 100 гадоў існуе свая дзяржава са сваімі праблемамі, са сваімі складанасцямі, але ну у любой краіны, у любой дзяржавы ёсць свой гістарычны шлях. Дарэчы, а калі от, можа дурацкае пытанне, паколькі ўсё ж такі хобіты не нацыя, а раса, да, народ, а нацыянальная ідэя ў іх была? Хобіцкае самаўсведамленне, так? Ну вось яны якраз тым і адметныя, што яны не так шмат пра такія рэчы думаюць, яны як бы жывуць момантам. Але для самого Толкіна важна, чаму для яго, добра, не будзем размаўляць пра тое, што яны пра сябе думаюць, калі яны там п'юць піва ў сваёй таверне, а для чаго гэтыя персанажы патрэбныя былі аўтару? Таму што яны ў яго не адразу з'явіліся. Таму што, як вядома, ён сваю гэтую сістэму міфалагічную, вось легендарыум, то, што называецца, ён яго будаваў больш за 60 гадоў. Ад гадоў Першай сусветнай вайны да сваёй смерці ў 73-м. І першы перыяд вельмі доўгі, у яго не было ніякіх хобітаў, у яго была такая міфалогія пра эльфаў і людзей, дастаткова ўзвышаная, дастаткова такая гераічная, і не было вось гэтага прыземленага такога непасрэднага элемента. З'явіўся ён толькі, калі ён пачаў распавядаць нейкія казкі, гісторыі сваім дзецям. І ад пачатку гэта не мела яшчэ сувязі з гэтымі вялікімі падзеямі, вялікімі міфамі, а потым звязалася. І можна прасачыць па працэсе работы Толкіна, гэта таксама ўсё зафіксавана, што гэта для яго самога было пэўнай нечаканасцю, што вось гэтыя хобіты робяцца часткай не проста вялікай гісторыі, а сусветнай гісторыі, гісторыі стварэння ў нейкім сэнсе. Нават, можна сказаць, такой рэлігійна-тэалагічнай гісторыі, яны ж з багамі ўзаемадзейнічаюць. Бо хто такі Гэндальф, які прыходзіць да Більба там, на яго на ганку, яны там сядзяць, размаўляюць, калі ён трубку курыць. Гэндальф гэта анёл у нейкім сэнсе, фактычна, гэта такое боства. І ён запрашае гэтага маленькага хобіта ў сваю вандроўку, сваю прыгоду. Таму, навошта яны былі яму патрэбныя? Для таго, каб у гэтай всёй вялікай гісторыі быў вось гэты чалавечны элемент, момант, які робіць яе, па-першае, зразумелай і блізкай нам, але які паказвае, як мы самі, мы як чытачы, мы як тыя, хто з гэтым тэкстам узаемадзейнічаем, як мы нешта перажываем вось нейкае ўзвышэнне, нейкую новую годнасць, нейкую новую высакароднасць можам у тэорыі атрымаць, таму што таксама Толкін казаў, што калі хобіты проста заўсёды хобіты і толькі гэтым і застаюцца, ну, яны нікому у такой якасці не цікавыя, акрамя саміх сябе. На здароўе, як бы. Але таму і з'яўляецца такі Гэндальф, які прыходзіць да гэтых хобітаў, і іх неяк матывуе, і іх неяк, можна сказаць, правакуе. Там ён такі трыксцер, гэта Гэндальф. Ён іх кліча ў вандроўку, ён кліча іх выйсці з гэтага свайго камфорту, з гэтай сваёй норкі, кудысьці адправіцца і потым вярнуцца. І менавіта таму, што вось нашы галоўныя героі Валадара Пярсцёнкаў перажылі ўсе свае выпрабаванні, калі яны вяртаюцца дадому, дзе пануе вось гэты вораг, дзе пануе гэтая улада такіх бандытаў, толькі таму яны здольныя гэта пераадолець і вярнуць сваю краіну самім сабе. Але гэта яшчэ не ўсё, таму што, як мы ведаем, Фрода, галоўны герой, ён перажыў нешта такое цяжкае, глыбокае, але і велічнае ва ўсім сваім падарожжы са знішчэннем Пярсцёнка, што ён не можа застацца дома, што ён не можа проста застацца вось такім мірным, спакойным, ціхім хобітам. Ён вымушаны пакінуць сваю краіну зноў, ён вымушаны плыць далей вось за мора з эльфамі ў іх бессмяротнай краі. Такім чынам, калі ў хобітаў ёсць свая нейкая ідэя, яна ў тым, каб да нас проста не лезлі. І гэта вельмі зразумелая ідэя. Як бы я больш цэнзурна, наша нацыянальная ідэя, адна з яе формаў беларуская, гучыць «Адчапіцеся ад нас». Я думаю, вы шмат разоў таксама чулі гэтую фразу ў больш канкрэтным, у больш яе поўным фармаце. Вось, гэта і ёсць ідэя хобітаў. І гэта зразумела, гэта добра, каб да нас не чапляліся, нас не гвалцілі ніяк, і мы таксама ні да кога не лезем. Але гэта недастаткова, прынамсі для аўтара. Важна, каб
І гэтага не можа зрабіць цэлы народ всёй вялікай масай, але каб пэўныя персанажы, пэўныя героі, фігуры нешта змянілі ў сабе і змянілі сваю краіну таксама. І яны яе змяняюць, хобіты. Іх краіна пасля гэтых усіх вандровак, яна не такая, як яна была да таго. Я неяк ад аднаго са сваіх гасцей ці госцяў, ужо дакладна не памятаю, калі мы разважалі пра тое, што беларусы ж яны такія тутэйшыя, дамаседы, адчапіцеся ад нас, моя хата з краю, это усё. А ёсць людзі, якія гатовы сарвацца з месца, нешта рабіць, нешта кінуцца мяняць і гэтак далей. І то есть, а гэта-то атрымліваецца, не беларускі характар, не менталітэт беларуса нармальнага, гэта нейкія збачэнцы, не беларусы сапраўдныя, які у выпадку з Фрода і яго сябрамі. Колькі іх там? 4-5 чалавек знайшлося на ўвесь народ, на ўсю расу. То есть такія, нейкія схібінай нейкай такой, з лішняй храмасомай нейкай такія збачэнцы, ці не? Як вам успрымаецца гэта ўся сітуацыя? Калі мы нейкую групу людзей пачынаем неяк дзеліць так ці іначай, то заўсёды першая інтэрпрэтацыя таго, што вось ёсць такія, ёсць гэткія, гэта тое, што адны правільныя, іншыя неправільныя, і адпаведна. Калі, напрыклад, казаць пра зноў вяртацца да хобітаў, дапусцім, да Більба, то сюжэт і вось такая скразная іронія праз усю казку «Хобіт» заключаецца ў тым, што ў яго ён Більба Торбінс або Бэггінс, але па маці ён Тук, іншая сям'я, і ён заўсёды вагаецца паміж дзвюма такімі шизофрэнічна, паміж дзвюма крайнасцямі, таму што гэтыя Бэггінсы, гэта такая вельмі была рэспектабельная і спакойная сям'я, якая нікуды не лезла, а вось гэтыя Тукі, яны заўсёды такія авантурысты. І, адпаведна, все свае рашэнні ён прымае паміж гэтымі палюсамі, але ў выніку аказваецца, што гаворка не пра тое, каб яму стаць нейкай правільнай версіяй хобіта, правільнай версіяй сябе, а ён напрыканцы усё гэта спалучае, таму што калі б гарманізуе паміж сабой. Таму што калі б ён проста цалкам з галавою сышоў вось гэты авантурызм, вось гэты прагу да вандровак і так далей, то ён бы згубіў нейкі вось такі здаровы сэнс, который яму і дапамагае пераадолець гэтае выпрабаванне. А дарэчы, калі мы згадаем гэты эпізод з вызваленнем Шыра, вызваленнем сваёй краіны, то тое, чаго многія не ведаюць, таму што яго няма у экранізацыях, у кіно, там, аказваецца, калі хобіты вяртаюцца дадому, вось гэтыя 4, як вы сказалі, калі яны вяртаюцца дадому, а краіна захопленая ворагам, аказваецца, яны там высвятляюць з размоваў, што вось гэта сям'я Тукаў, такіх авантурыстаў, яны не далі гэтым бандытам нават падысці блізка да іх норак, яны там забарыкадзіраваліся і не пусцілі гэтых ворагаў. Такім чынам, сярод хобітаў нават не нейкія асобныя персанажы, а цэлая была такая група, цэлы вялікі паднарод у межах іх народа, якія вельмі так актыўна супраціўляліся нечаканаму злу, пры тым, што яны не мелі ніякай чароўнай, эльфійскай дапамогі. Нічога такога. Такія каліноўцы ці слуцкі збройны чын такі які. Але, Андрэй, калі умоўнае такое параўнанне, але, скажем, умоўна, раса хобітаў жыве, развіваецца такім жыццём і паралельна ў ім, у паралельным сусвеце беларусы. Дзесьці падобныя на гэтых хобітаў, гэтак жа сама развіваюцца, а потым здараецца 20-й год. І як разышліся гэтыя шляхі, ці не разышліся, ці чым мы далей, чым мы сталі адрознівацца, ці ёсць зараз такія фактары, аргументы, каб паглядзець і сказаць, калісьці можа і былі, а зараз-то не, ці па-ранейшаму тыя ж самыя засталіся. Як тут можна нейкія паралелі і бачанні, такія аналогіі праводзіць? Па-першае, пры жаданні гэтыя падзеі, якія не скончыліся, якія развіваюцца, можна параўнаць неяк з гэтым паўстаннем хобітаў супраць таго, як іх Саруман там панаваў. Але
Ну, такія рэчы яны заўсёды маюць свае абмежаванні. Што для мяне больш важна, акрамя вось нейкіх знешніх паралеляў, гэта тое, што для самога Толкіна было адной з такіх ключавых скразных тэмаў усяго яго твора, усяго яго рамана, што «Валадар пярсцёнкаў» — гэта гісторыя вялікага канфлікта, вялікай вайны, вялікіх змаганняў, але у выніку аказваецца, што ў гэтых падзеях залежыць усё не ад войскаў, не ад каралёў, не ад ваяроў, хаця ад іх таксама. Яны робяць максімум, яны робяць тое, што могуць, яны робяць ўсё, што могуць, нават болей. Але напрыканцы залежыць усё менавіта вось ад гэтых хобітаў, ад Фрода, ад яго сябра, яго слугі Сэма і ад трэцяга хобіта, Голлума, які таксама хобіт, але такі скажоны, знявечаны цёмнай гэтай сілай, якія ў траіх з нейкімі таксама між сабой спрэчкамі ідуць вось у гэты Мордор і перамагаюць тым, што знішчаюць пярсцёнак. Але, дарэчы, перамагаюць яны чаму? Таму што Фрода і іншыя ў пэўны час гэтага Голлума не забілі, не прагналі, і ён застаўся жывы да апошняга моманту, каб гэты пярсцёнак скрасці, адгрызці палец і зваліцца з ім выпадкова ўжо ў гэтую прорву. Такім чынам, для Толкіна ўсё завязана было на вось гэтым такім кволым, слабым, дзіўным, страшным чалавечку, гэтым Голлуме, які ў выніку і перамагае. Ну, не ён сам таксама пераможаны, ён сам таксама гіне. Але перамога атрымалася чаму? І для яго гэта ключавы момант, што калісьці, у тым ліку Більба, у тым ліку іншыя персанажы, не спакусіліся на вось такое простае рашэнне, проста гвалтам пазбавіцца ад гэтага вось монстра і каб спакойна было. Вся гэтая вялікая гісторыя трымаецца вось на гэтым дараванні, на гэтым вось моманце адмовы ад гвалту. І калі Фрода вяртаецца дадому, адзінае, што ён можа прасіць, калі там ідзе вось гэтая бойка, гэтае змаганне з Саруманам, які і яго бандытамі. Адзінае, што ён просіць, каб па магчымасці не забіваць адно аднога, ніякага лішняга гвалту. І часам вось гэтую, калі вы згадалі пра падзеі 20-го года, часам вось гэтую прынцыповую адмову вось ад гвалту яе інтэрпрэтуюць, ну, як такую слабасць, дуракаватасць. Але калі мы паглядзім на гэта толкінаўскімі вачыма, праз ягоную філасофію, праз ягоную тэалогію, то у гэтай сістэме каардынат гэта і ёсць нейкая спецыфічная, нейкая вельмі важная сіла. Ну, таму што, напрыклад, гэтыя вось лозунгі «Дактары супраць гвалту», «Барановіча супраць гвалту», «Педуніверсітэт супраць гвалту». Гэта на самой справе нешта такое глобальна філасофскае. Гэта тое ж самае, што сказаць супраць зла, супраць смерці. Што значыць супраць гвалту? Зразумела, мелася на ўвазе, калі мы разгарнулі фразу, многія людзі маглі мець на ўвазе там вельмі канкрэтныя рэчы супраць гвалту, міліцыі у такі дзень супраць такіх людзей. Але ў выніку атрымліваецца, што мы маем справу з нечым шырэйшым, з нечым большым, з такім чымсьці, што змяняе ўвесь свет. І я дагэтуль лічу, што у вялікай ступені вось гэта і ёсць наша, можна сказаць, зараз, цяпер актуальная нацыянальная ідэя, што беларускі вопыт гэта яшчэ і пра тое, каб паспрабаваць абысціся вось без гвалту як метаду, без гвалту як таго, як мы паміж сабой жывем. Гэта, канешне, эксперымент, гэта непроста. Зразумела, здаецца, што заўсёды проста лепш дрэнных людзей пабіць, ад неправільных людзей пазбавіцца і так далей. Але гэта тое, што кожны на сабе правярае, як у гэта не ўвайсці, як гэта перажыць. Андрэй, але давай, можа быць, адыдзем ад чароўнага, але фантазійнага света Толкіна і да сучаснага свету і сучасных рэалій. Гэта згучыць прыгожа. Адмаўленне ад гвалту, мірныя пратэсты і гэтак далей, знятыя там баціначкі перад лавай. Але мы бачым, што рэжым аўтарытарны, таталітарны рэжым, які трымаецца ўсімі магчымымі сродкамі і гатовы пайсці на ўсё дзеля свайго захавання, не перамагчы інакш, чым сілавымі сродкамі. Не абысціся без крыві, як бы гэта не было
непрыемна і балюча. Ну, Ці не? у Вот як фантазійным свеце крыві таксама хапае, часам нават занадта, і як мы ведаем, той канкрэтны чалавек, які праславіўся фатаграфіяй са знятымі боцікамі на лавачцы, гэта канкрэтны гэты чалавек, ён пайшоў ва ўкраіну яе абараняць сярод беларусаў добраахвотнікаў, дарэчы. Ну і мірныя, я спецыяльна не казаў ні разу фразу мірныя пратэсты, таму што мірны пратэст гэта аксюмарон. Пратэст па вызначэнні нешта канфліктнае, нешта супярэчлівае. Гаворка была пра негвалтоўнасць. Зразумела, мы зараз ужо ў іншым гістарычным этапе, зараз столькі ўсяго навокал адбываецца. Пытанне не пра тое, каб адмовіцца ад гвалту як такога, зрабіць выгляд, што яго няма, апрануць белае паліто. Пытанне хутчэй пра эфектыўнасць, таму што вось вы кажаце, што іначай немагчыма. А я не ведаю, як будзе магчыма, як што адбудзецца, і для мяне гэта, я зараз кажу не пра нешта, у чым я ўпэўнены, чым я спакойны. Для мяне гэта галоўнае зараз маё хваляванне, перажыванне, думка нейкая. Але для Толкіна, калі мы кажам пра яго як пра мысляра, пра аўтара, не толькі пра як пісьменніка, ён сыходзіў з таго, што гвалт па вызначэнні ў выніку неэфектыўны. І сыходзіў ён з гэта таксама не з тэорыі, а з таго, што ён перажыў такую вайну, напрыклад, як Першая сусветная, якая ў выніку была вайной, прынамсі для яго, прынамсі для ягонага пакалення, такой у значнай ступені бессэнсоўнай і безвыніковай. Была Еўропа пачатку 20-го стагоддзя, вось гэты мадэрн арнуво і росквіт навукі, а потым раптам усе вырашылі мільёнамі адно аднаго забіць, і ў выніку ніхто не выйграў, і прайгралі проста ўсе. А Толкін згубіў усіх сваіх сяброў. Такім чынам, для яго гвалт быў па вызначэнні рэччу не той, якая дае тое, чаго ты хочаш. І Другая сусветная вайна, якую мы інтэрпрэтуем зараз усім іначай, вось менавіта як такую вайну адназначнага дабра са злом, дакладней, дабра з адназначным злом, ён яе таксама бачыў вельмі рэалістычна, там яго і дзеці ваявалі, але ён яе ўспрымаў таксама не як нейкую вось нарэшце мы пераможам цемру. Ён дае вельмі, можна сказаць, не цынічна, а так дэпрэсіўна ставіўся напрыканцы прынамсі. Казаў, што у гэтай вайне перамаглі машыны. І ён гэта напісаў яшчэ да Хірасімы, да Нагасакі, але ў нейкім сэнсе ён аказаўся, што ён меў рацыю. Таму пытанне не пра тое, каб адмовіцца ад гвалту, там, у прынцыпе, гэта проста мы жывем у свеце з людзьмі, яны яго здзяйсняюць, таму патрэбная паліцыя, патрэбная армія, патрэбныя пажарнікі. Але пытанне пра тое, якія павінны быць нашы метады, павінны быць нашы сродкі ў гэтым свеце, і, магчыма, гэта не галоўны і не лепшы. Можа, і не лепшы, але той частка, той момант, калі у захоплены Хабітанію вяртаецца Фрода, ён жа вяртаецца з мячом на Так. пад пахаю, умоўна кажучы, і ён-то заклікае, толькі не забівайце, але трымае меч у руках. Сам Фрода, дарэчы, яго не выкарыстоўвае і не ўжывае прынцыпова. Гэта всю перамогу там здзяйсняюць малодшых хоббітаў, вось гэта Мэры і Піпін, якія былі на вайне, у якіх ёсць свой вайсковы вопыт, вось Рохан, Гондар. А Фрода быў не на вайне, Фрода быў у Мордары. Фрода перажыў вось нейкую... І Мордар у Толкіна гэта не нейкая дрэнная краіна, гэта не нацысцкая Германія, гэта, пекла па сутнасці у вялікай ступені. Фрода перажыў вось, такі духоўны разбуральны вопыт, пасля якога ён, калі ён там быў у палоне ў Мордары, калі Сэм яму вяртае ягоны гэты меч, Джава гэты, ён кажа, што яго больш ніколі не ўжыю. Не ў тым сэнсе, што ён гэта кажа як у момант такога вось сентыментальнага расчульвання. Ён кажа гэта як простае разуменне, што я больш ніколі не змагу гэта зрабіць. Але гэта ягоная гісторыя. Ён стаіць такі прасветлены, я ніколі не ўжыву, а чужымі рукамі праліваецца кроў і вырашаецца пытанне. Фрода і выніку нічога з гэтага не атрымлівае. Фрода ўсіх выратаваў глобальна. Калі б Фрода у гэтай сістэме, у гэтай гісторыі, калі б Фрода пацярпеў паразу,
то гаворка была б не пра Сарумана і яго бандытаў у Хабітаніі, у Шыры. Гаворка была б пра цемру па ўсім Серадзем'і, па ўсім свеце. У выніку ён усіх выратаваў. А канкрэтна, што датычыць ягонай радзімы, то там все лаўры атрымліваюць якраз Мэры, Піпін, а пра Фрода ўсе забываюць. Хто знайшоў сабе сілы ўзяць зброю ў рукі, праліць меч, ну, умоўныя каліноўцы. Я разумею, да. Але там, дарэчы, ёсць яшчэ такі персанаж, як Сэм, который таксама не зводзіцца вось да такога байца, барацьбіта, і гэты персанаж ну, таксама складаны, не проста. Ён, дарэчы, потым гэты шыр ператварае вось у сад. Таму што для Толкіна важна, што ён менавіта садоўнік. Дарэчы, Сэм — это адзіны фактычна з герояў «Валадара пярсцёнка», які ніякім чынам нельга сказаць, што ён вось арыстакрат. Што у нас шмат персанажаў, але амаль што все яны каралі, так ці нашы князі, ці з нейкіх вялікіх сем'яў. Ну, хобіты таксама гэта такія, можна сказаць, мясцовая шляхта, тутэйшая шляхта. А вось Сэм — ён проста садоўнік. І атрымліваецца, што ягонае жаданне было не ў тым, каб усіх ворагаў перамагчы. Ягонае жаданне было ў тым, каб сваім садам займацца. І яно яго і выратавала, яно яго і ратуе ўсю дарогу. Таму што калі б ён меў нейкія, не ведаю, ідэйныя іншыя планы, ён бы не прайшоў праз гэты Мордар, а там на кожным кроку ён згадвае, што ў яго ёсць ягоны сад, які яму трэба расціць. Але цікава, што ягоны сад пасля гэтых усіх выпрабаванняў не робіцца такім самым, як ён быў. Ягоны сад робіцца лепшы і большы, і ён атрымлівае вось гэтыя семечкі у падарунак ад Галадрыэль, ад эльфійскай уладаркі, і ён гэты сад ператварае ў сапраўдны эльфійскі сад, які робіцца вось, ну, фактычна працягам райскага такога, з зямнога рая, з Валінора. Там гэта ўсё звязана адно з адным. Ну, прыгожа, конечно, гэта ўсё, але давайте да цёмнага боку гэтай гісторыі, як хобітаў, так і беларусаў. Ці можна параўноўваць, я не ведаю, там цёмныя сілы, ну, не Саурона, Сарумана, з Лукашэнкам, вот гэтая бандзіцкая свора Сарумана з лукашэнкаўскімі этими губазікамі, самапамі. Вот вам бачацца такія паралелі ці не? І наколькі ўсё ж такі, ну там-то прышлыя, а тут свае. Зразумела. Ну, што датычыць Саурона, то гэта такі міфалагічна-рэлігійны вобраз сапраўднага як бы д'ябла. Тут ужо, што называецца, многа чесці для любога палітыка з любым прозвішчам. Што датычыць вось гэтага эпізода, фінальнага эпізода з вызваленнем Шыра, сапраўды ён вельмі вялікай ступені вось пра такую канкрэтыку рэальнасць. Можа быць, гэта якраз і прычына, чаму яго ніхто не экранізуе ні ў фільмах, ні ў мультфільмах. Таму што занадта ўсё рэальна, занадта ўсё жыццёва. Ніякай магіі, ніякага чараўніцтва. Вось проста ёсць турмы, проста ёсць якіясьці даносчыкі, проста ёсць якаясьці паліцыя. І таму ў гэтым сэнсе, канешне, Толкін тут піша вось пра супраціў дзяржаве, якая робіць злачынствы. І тут гэта магчыма, і нельга не параўнаць з любымі магчымымі злачынствамі дзяржаваў ці нават, я б не сказаў, што дзяржаваў. Калі якіясьці органы не кіруюцца законам, то яны якраз разбураюць дзяржаву. Это не значыць, што яны дзяржава, яны якраз яе і ламаюць. Ну, так, тут гэта сапраўды вялікай ступені паралельныя рэчы, але, як я ўжо казаў на пачатку, мы маем справу не з алегорыяй, а вось як бы з прымяняльнасцю, з тым, што неяк рэзануюць вобразы. Ну, ўсё ж такі параўноўваць ніяк не можна, але без параўнанняў. Як вам успрымаецца тое, што адбываецца зараз з беларусамі і з Беларусю? Я да чаго? Вот я прыгадаў акурат такі ваш аповед пра вас 5-летняга хобіта, і беларусы, ну калі браць нейкае там пытанне сталення, нацыянальнага, ненацыянальнага, проста як грамадства, сталення. Вось мы любілі параўноўваць, такое былі 5-летнім грамадствам, якое любіла параўноўваць сябе з хобітамі. Зараз я такіх параўнанняў не чую. Мы пасталелі,
Мы ўжо перайшлі, выйшлі з гэтага 5гадовага ўзросту умоўнага. Ну, да рэчы, гэта таксама это цікавы момант, чаму хобіты заўсёды ўспрымаюцца як дзеці часта. Таму што галоўныя героі і персанажы, пра якіх мы гаворым, гэта не дзеці, гэта 50гадовыя. Ну, яны жывуць у сярэднім трошкі больш за звычайных людзей, але ягоныя 50 гадоў гэта, напэўна, можа 40 чалавечых. Більба і Фрода таксама пачынае свой шлях у 50, і ягоныя сябры трошкі маладзейшыя. Але яны часта іншымі персанажамі ўспрымаюцца як дзеці, ну, галоўным чынам проста таму, што яны нізкія. Але яны не дзеці. І, канешне, сапраўды, адзін з галоўных момантаў, адзін з галоўных сюжэтных хадоў усяго рамана і «Хобіта», і потым рамана «Валадар пярсцёнкаў» — гэта сталенне, гэта рост, гэта пераадоленне выпрабаванняў. Так, ну мы зараз менавіта гэта і праходзім, але я б не сказаў так, што вось было беларускае грамадства такое ўжо інфантыльнае, такое ўжо наіўнае, а потым раптам на яго зваліліся знешнія нейкія з неба складанасці, і вось яно вымушана цяпер цярпець і шукаць, хто вінаваты. Беларускае грамадства і пасталела у вялікай ступені, а ў адказ на гэта беларускаму грамадству знешнім гвалтоўным чынам прапаноўваецца усімі гэтымі сіламі вярнуцца ў інфантыльнасць, вярнуцца ў наіўнасць і прымітывізм. І не атрымаецца. Я ўпэўнены, што як ні з якай жывой істоты яе рост, яе сталасць нельга перавярнуць назад, нельга зноў зрабіцца падлеткам, зноў зрабіцца дзіцёнкам. Беларускае грамадства сталае, беларускае грамадства дарослае, адказнае, складаецца з тысяч вельмі творчых, вельмі адказных людзей. І ў гэтым сэнсе я не то, што аптыміст або песіміст, ну проста я ведаю, што яно такое, і яго ўжо інфантыльным зноў не зробіш ніякімі дубінкамі, ніякімі турмамі, ніякай вайной. Мы кажам пра зараз тое пакаленне, на якое выпалі гэтыя выпрабаванні, якое дзесьці пад прымусам, дзесьці пад проста гістарычным такім развіццём, этапам пасталела. Але зараз-то новае пакаленне расце. Яна расце ва ўмовах агітацыі, прапаганды, новых наратываў. І мы не адзін раз казалі пра тое, што ў нас, на жаль, ёсць нейкая перарванасць у пераемнасці пакаленняў. То есть мы не ведаем, што рабілі нашыя нашчадкі, нашыя ідэйныя нашчадкі, там, скажем, беларусізацыі умоўна, у 20-е гады мінулага стагоддзя, 60-е і 70-е гады мінулага стагоддзя, якія працэсы беларускія ішлі. Мы, ў прынцыпе, не ведаем гэтага. Мы ўжо нават шмат хто не ведае, што там адбывалася у нулявыя гады. Ці не патрапім мы зараз ізноўку вось у гэтую дзюрку перарванасці? І вырасце новая інфантыльная частка беларускага грамадства. Ну, хтосьці і патрапіць, як бы, тут таксама нельга мець гарантый. Але, а што, вы не раслі ў эпоху, калі была агітацыя? Я таксама у 90-е, у нулявыя хадзіў у школу і дзіцячы садок. Ну, колькі нас такіх Фрода? Вельмі шмат. Я нічым як бы сябе не ўспрымаю як нейкую адбітную, унікальную частку. Я проста звычайны прадстаўнік беларускага грамадства. Зараз жыву не ў Беларусі, ну і што? Я ў гэтым сэнсе я не веру ў тое, што нейкая прапаганда мае вельмі ўжо моцную сілу над розумамі людзей. Добра ведаю, як гэта не працуе, і добра ведаю, як працуе нейкая рэальнасць. А тое, што вы кажаце пра пераемнасць, пра сувязь, мне здаецца вельмі важным, вельмі ключавым не ў сэнсе толькі, вось, як вы сказалі, нацыянальнай традыцыі, хаця гэта вельмі важна таксама, але для любога чалавека, калі ён жыве вось у такой складанай гісторыі, у непростых адносінах з дзяржавай і так далей, важна ж мець нейкае разуменне пра тое, хто ты сам такі ёсць, каб табой ніхто не мог маніпуляваць. І адзін з галоўных, мне здаецца, шляхоў — гэта нейкая канкрэтнасць і рэальнасць. І мы зноў зараз вернемся да хобітаў. І гэта значыць, што ты можаш, табе варта ведаць, адкуль ты і дзе ты. Ніхто з нас
не з'явіўся з нуля і не зваліўся з неба. І калі мы, напрыклад, хаця б пацікавімся нашымі, вось у кожнага чалавека 4, 2 бабулі, 2 дзядулі. Калі мы хаця б даведаемся, дзе яны нарадзіліся, у якіх гэта было гарадах, у якіх гэта было на дадзены момант дзяржавах, гэта адразу нас укараніць у гісторыю, мы адразу ўбачым там тое ж самае 20-е стагоддзе зусім іншымі вачыма. Ну, мне, напрыклад, я не магу сказаць, што я нейкі вялікі генеолог і даследчык свайго рода, але для мяне разуменне таго, вось, хто мае бабулі, дзядулі, прабабулі, прадзядулі, я нават менш ведаю, але я разумею, што гэта Латвія, цяперашняя Украіна, цяперашняя паўднёвая Расія, Беларусь, Менск, што гэта людзі, якія і савецкі час, і выпрабаванні там Першую, Другую сусветную вайну перажылі, і я таксама адпаведна магу шмат што перажыць. І я ведаю іх прозвішча, я ведаю, што гэта за людзі. І для хобітаў, вось мы казалі, што яны не нацыя, у тым сэнсе, што іх няма дзяржавы, але вось гэта разуменне гісторыі для іх не такое, што яны вывучваюць спісы каралёў, таму што ў іх няма каралёў, але там вельмі забаўна і вельмі так міла, што яны вывучваюць вось гэтыя спісы сваіх продкаў, сваіх сем'яў, ведаюць на памяць там сотні імёнаў. І гэта не наіўна, гэта не адцягнута ад рэальнасці, гэта і ёсць самае галоўнае, вось ведаць, хто мы, з кім мы побач. Ну, у кагосьці, канешне, гэта не так проста даведацца, але... Вот самае галоўнае адрозненне беларусаў ад хобітаў, што яны мала таго, што не ведаюць, у пераважнай большасці, але і не цікавяцца гэтым. Ну, многія цікавяцца, дарэчы. Але другі момант, які я хацеў назваць, гэта тое, што калі мы гаворым, вось, напрыклад, Беларусь, то Беларусь, яна сама па сабе нешта такое, што мы ведаем як контур на мапе, вельмі пазнавальны абрыс, форму, але мы не можам вось всю яе вось так памацаць. Канешне, ёсць вандроўнікі, якія паўсюль з'ездзілі ва ўсе гарады, ва ўсе амаль вёскі, але кожны з нас жыве ў канкрэтным месцы. Зараз я жыву не ў Беларусі, зараз я жыву ў Вільні, для мяне гэта горад таксама важны, блізкі, не чужы. Але калі ты жывеш у Менску, калі ты жывеш у Мсціславе, гэта нешта такое, што само па сабе нельга проста так адняць. Гэта рэальная прастора, у якой ёсць рэальныя людзі, якіясьці гістарычныя будынкі, але нават справа не толькі ў гэтым. Ёсць вось гэта канкрэтыка, не абстрактнасць таго, дзе мы. Канешне, зараз гэта вельмі непроста, вось, таму што ёсць шмат людзей на эміграцыі, шмат людзей не дома, мы не можам там нават проста прайсці па адных і тых жа вуліцах. Але вось гэтая хобіцкая, ведаць вось гэты свой канкрэтны хабітон, і яго вельмі любіць, пра яго вельмі клапаціцца, гэта, мне здаецца, вельмі моцная рэч, не блізка, нават не наіўная. І я вельмі спадзяюся, што такія рэчы, вось, калі мы неяк з большай увагай паглядзім на тых, хто злева справа ад нас, на людзей навокал, на прастору вакол нас, на нашу нейкую асабістую гісторыю, яны нас заўсёды узмацняюць, а не аслабляюць. Яны нас не робяць вось нейкімі атамамі ў вялікіх там геапалітычных гульнях, а яны нас робяць асобамі, якія дзейнічаюць, якія адказныя за тое, што вось вакол нас. Андрей, калі мы пераехалі з Мінска ў Варшаву ў канцы 21 года і паўстала пытанне, што трэба выдаваць нашу другую кнігу пра нацыянальную ідэю, паўстала пытанне, а дзе выдаваць? Куды пайсці, куды кінуцца? Дзе тут, як што гэта робіцца? Добра, дзякуй Богу, знайшоўся па падказцы там аднаго чалавека, беларус, які там недзе быў заняты ў гэтай справе, і дзякуючы гэтаму выдалі. На сёння, калі я пачну пералічваць беларускія выдавецтвы за мяжой, я не ведаю, ну, можа, 2 рук хопіць, а можа і не хопіць, каб усе пералічыць. Тут табе і ў Польшчы, і ў Літве, і ў Нямецчыне, і яшчэ невядома у Брытаніі, дзе толькі заўгодна. Гэта мы кажам толькі пра выдавецтва. Мы ўжо маем некалькі тэатральных труп. Мы ўжо не кажам пра СМІ, мы кажам пра розныя музычныя праекты, пра адукацыйныя праекты.
Мы пабудоўваем такія інстытуцыі, мы гуртуемся. Універсітэты. Універсітэты, да. Мы будуем свой шыр, там, ці там шыр 2.0, ці міні-шыр, там, ці што, па-за межамі асноўнага шыра. Для мяне каштоўна і важна, што гэтыя рэчы не цалкам адасобленыя і пры ўсіх складанасцях, пры ўсіх абмежаваннях все роўна ёсць гэты кантакт, таму што няма адназначнай нейкай прорвы паміж Беларусю і дыяспарай. Я не кажу эміграцыя, я не люблю слово эміграцыя, я люблю слово дыяспара, таму што гэта слова У вас пасеяць. этап прыняцця не наступіў? Не, таму што слово дыяспара гэта значыць сеяць, это насенне, гэта тое, з чаго нешта вырастае. Эміграцыя это просто факт пераезда. А дыяспара гэта тое, з чаго нешта вырасце. І тое, пра што вы кажаце, это не толькі гісторыя пра на будучыню, гэта ўжо расце. Ну але, дарэчы, вы гэтую рэч сказалі, я проста не магу зараз не уключыць элемент інтэрактыва ў нашу размову, таму што сёння раніцай, перад тым, як сюды выйсці, мне прыйшла пасылка, і я яе зараз пры вас распакую. Гэта польскае выданне, якое зараз прыйшло мне сюды ў Вільню. Так. Выдавецтва Андрэя Янушкевіча. Валадар Персцёнкаў. 3 том. Па-беларуску? Па-беларуску. І я ўжо прачытаў першы 2, а 3 вось упершыню пры вас бачу. Мне, дарэчы, вельмі падабаецца вокладка. Вось гэта карона, вяртанне караля. І такія прыклады, як выдаць вялікі трохтамовы складаны раман. Ну, гэта, в прынцыпе, варта павагі. Але гэта зрабіць у такіх умовах, як дыяспара, міграцыя, ну, гэта ўдвая не банальна. І для мяне такія прыклады яны кажуць пра тое, што беларускае грамадства, беларуская супольнасць вельмі моцная, вельмі энергічная, і все гэта будзе працягвацца. Ну, вось я нарэшце адкрываю і прачытаю, можа, якісьці кавалачак. Што-то, дарэчы, можа быць, сапраўды, дзесьці у свядома, несвядома, падсвядома, ці это мы просто так бачым, але недзе у словах у нейкай Толкіна зашыфравана беларуская нацыянальная ідэя. Пераклад Ігора Кулікова. Бачыце, я не выбіраў гэта. Я адкрыў на тым месцы, дзе закладачка. Песня Сэма, якога я сёння згадваў, вось тое самае, пра што я перад гэтым сказаў. Песня Сэма ў Мордары. На захадзе цяпер вясна, цвітуць палі і сады. Блішчыць ручай у промнях дня і ціўкаюць дразды. А можа і ноч у тых краях, нябёсаў чыст прастор, і носяць букі ў валасах жамчуг эльфійскіх зор. Няхай сяжу я тут адзін, і мрок магільны ўкруг. Вышэй за вежы ўсіх цвярдынь, вышэй за горны цуг, і сонца шлях, і зорак дом, заўжды над ценем ясь, а значыць, з зоркамі і днём развітвацца не час. Ну, такім чынам, вось сядзіць наш хобіт прямо пасярод цемры ў Мордары, вспамінае, як там квітнеюць палі ў ягоным шыры, але ён разумее, што панад усім, і панад шырам, і панад Мордарам вось ёсць гэтыя зоры, вось зоры, якія мацнейшыя за ўсё, за всю тую цемру, якая яго абгарнула. Ну, яны яму даюць сілы рухацца наперад і перамагаць. Ну, вот уявім сабе, што тут мы, конечно, не ў Мордар, але нейкае вот падарожжа, у якое вось мы часткай нашай дыаспары выправіліся. І заканчваецца гэта падарожжа, мы вяртаемся, ну, ёсць умовы, муры рухнулі, там новая Беларусь, мы вяртаемся з нашага падарожжа. А не будзе такога, не бандыты з Саруманам, а просто тая частка грамадства, яна так змянілася, ці мы так змяніліся, што мы как бы сустракаемся і глядзім на адзін аднаго, як на чужых людзей. Можа быць, канешне, можа быць. Ну, але гэта наша адказнасць падтрымліваць гэтыя сувязі, рэальныя, жывыя чалавечыя сувязі, не толькі медыйныя, не толькі нейкія
інфармацыйныя, а канкрэтныя, сямейныя, сяброўскія, і разумець адно аднога, не мець адно пра аднога нейкіх ілюзій, нейкіх вось чаканняў, якія толькі мы самі сабе ўявілі, а чуць адно аднога. Гэта тое, з чаго як бы нацыя і ствараецца, на мой погляд. Яна ствараецца не толькі з нейкіх вялікіх дзяржаўных інстытуцый, яна ствараецца вось у добрым, праўдзівым сэнсе слова. Нацыя — гэта супольнасць, якая вось гэтых мільёнаў маленькіх ланцужкоў і сувязяў будуецца, і гэтыя сувязі мусяць быць моцныя, мусяць быць жывыя. А які лёс чакае вось гэтыя банды оркаў, гоблінаў, якія зараз там пануюць? Я маю на ўвазе тых, хто зараз рэпрэсуе і катуе народ. Ну, гэта, я ж не прарок, для мяне гэта не пытанне у плане ведання будучыні. Ну, я ведаю, можна гэта параўнаць з дзесяткамі іншых прыкладаў грамадства, якія прайшлі праз складаныя выпрабаванні, што ва ўсіх выпадках гаворка не пра тое, каб проста взяць і, як у фэнтэзі, ці як у спрошчаным разуменні фэнтэзі, перамагчы зло. І все. І тады пачынаецца эра святла і добра. Гаворка пра тое, каб знайсці агульную мову, знайсці юрыдычныя нейкія механізмы, інструменты, знайсці нейкую грамадскую агульнае паразуменне. І гэта заўсёды непроста, і не бывае такога, каб... Ну, мы ўсё заўсёды мераем катэгорыямі, не ведаю, Другой сусветнай вайны і Нюрнберга. Так гісторыкі нямецкія, даследчыкі кажуць, што Нюрнберг, ён якраз замарозіў на дзесяцігоддзе все праблемы. Ён зрабіў для звычайнага шарговага немца стандартнае такое разуменне, што вось Гітлер быў вінаваты, трое генералаў былі вінаваты ці колькі, а все астатнія немцы, ну, яны таксама былі ахвяры вайны і ні ў чым не вінаваты. І толькі праз дзесяцігоддзе, праз пакаленне прыйшло нарэшце разуменне, што ёсць паняцце юрыдычнай адказнасці, у тым ліку фінансавыя рэпарацыі. Мы пры жаданні, мы можам не чакаць пакаленнямі, мы можам нейкія рэчы правільна зрабіць ад пачатку, але гэта ўжо не да мяне пытанне, а да юрыстаў, да палітыкаў. Для мяне ў гэтым сэнсе цікава іншае. Мне цікава не тое, як мы будзем суды арганізоўваць, гэта ўжо няхай хто-небудзь іншы пра гэта больш кампетэнтна паразмаўляе. Мне цікавае вось гэтае пытанне агульнага нейкага наратыва, мовы, размовы. Чаму Толкін мне ў гэтым сэнсе цікавы? Таму што ён адзін са стваральнікаў вось нейкага, міфа у моцным сэнсе слова. І беларусам, якія перажылі разрыў грамадства па адразу некалькіх лініях, і раскол ідэалагічны, і разрыў паміж краінай і дыяспарай, ім неабходна знайсці, і не проста калісьці, а пажадана ўжо зараз, знайсці вось нейкі міф агульны. Міф не ў сэнсе ілюзій, міф не ў сэнсе неправды, не ў сэнсе нейкага скажэння рэальнасці, а міф у сэнсе вось таго, як мы будзем размаўляць пра рэальнасць. І зараз гэтага бракуе. Зараз мы все размаўляем як быццам часам на розных мовах, але у нас ёсць прыклады таго, як гэта робіцца. І калі вы казалі пра пераемнасць, я б увогуле прадставіў беларускую нацыянальную літаратуру і мастацкую традыцыю як вось такую пераемнасць міфастваральнікаў. Што я маю на ўвазе? Ну, канешне, ёсць у межах беларускай традыцыі людзі, якія з Беларуссю вось пад такой назвай, в такой менавіта форме не ідэнтыфікаваліся, але для нас яны таксама важныя, не чужыя, ёсць і польскамоўная літаратура, ёсць і ідышская традыцыя. Але калі казаць вось пра Беларусь як менавіта вось беларускі нацыянальны міф, то ён будуецца людзьмі, якія не толькі думалі вось пра юрыдычна, не толькі думалі пра эканамічна, не толькі думалі пра тут і зараз інстытуцыйнае, якія стваралі вось гэты міф. Ну і пачаць можна, не ведаю, напэўна, з Баршэўскага, які стварыў Беларусь у фантастычных апавяданнях. Я недавно перачытаў кнігу вось у новым прыгожым ілюстраваным выданні. Это проста штосьці цудоўнае. Але потым ідзе Богданович, які пражыў амаль што роўна тое самае, што і Толкін. Абодва нарадзіліся ў адзін і той самы час, у іх розніца ў 1 месяц паміж імі. Абодва перажылі Першую светную вайну.
дакладней не перажылі, а Богданович до конца я не дажыў. Але абодва менавіта вось у моманце падчас Першай сусветнай вайны і пачалі ствараць нейкі вось міф для сваёй краіны, для сваёй культуры. Толкін для Англіі, Богданович для Беларусі. І Богданович напісаў все самае асноўнае, там пагоню, напрыклад, тады. А што такое такія яго творы? Гэта не проста нейкія ілюстрацыі да гісторыі. Гэта новае пераасэнсаванне таго, хто мы такія. Ну, напрыклад, калі ён піша пра пагоню, што яна бяжыць не за ворагам, не за там д'яблам, а за намі самімі ў нашы сэрцы біць. Ну, гэта ж нешта наймацнейшае. А потым такі персанаж, напрыклад, як Драздовіч, который беларускую вось гэтую нацыянальную, вось гэтую вёсачку, вось гэтую такі шыр выводзіць у космас. Вось ён малюе вёсачкі, ездзіць па мястэчках, па прыроду занатоўвае, а потым просто на наступны дзень ён малюе Сатурн і спалучае вось гэтую тутэйшасць з нейкай абсалютна універсальнасцю і глобальнасцю. Но наступны гэта ўжо Богданович гэта Першая сусветная вайна, Драздовіч міжваеннае пакаленне, а наступны гэта Караткевіч, канешне, які вяртае да гэтага ўсяго чалавечнасць. Вось ён з Сатурна зноў вяртаецца ў эмоцыю, у закаханасць, у рамантыку. І у савецкі час, вось у такі шэры прыгнечаны, робіць з Беларусі зноў нешта захапляльнае. Ну, а ўжо ў незалежную эпоху я лічу, што галоўны вось майстар міфа гэта светлай памяці Міхал Анімпадыстаў, які стварыў вось Беларусь так, як я, напрыклад, персанальна яе разумею. Вось народны альбом. Народны альбом, што гэта такое? Гэта пераасэнсаванне з адных з самых цяжкіх і чорных старонак гісторыі. Вось 10, 20, 30, 40-е гады. Гэта значна горшае, чым тое, што мы зараз перажываем. Але ён гэта падае як, ну, зразумела, што ён не быкаў, ён там не ставіць сабе ў народным альбоме мэту перапісаць там гісторыю вайны. Ён паказвае гісторыю вось такога маленькага мястэчка, таксама падобнага нечым на гэта вось шыр, Ракава, дзе жывуць усе гэтыя персанажы, настаўнік Рагойша і гэта ўсе казікі і юзікі, але якія ўсе жывыя, якія ўсе намі пазнавальныя, якія ўсе, ну, зразумелыя, і яны ўсе гэта вось кінутыя, захад, усход, падзел Беларусі напапалам, але яны гэта все перажываюць, ну і ў выніку все заканчваецца песняй пра тое, што можна жыць далей, дзень пройдзе новы. Дабранач паненкі, дабранач панове. Вось нам такога бракуе, нам бракуе вось людзей, якія выводзяць нашу канкрэтыку, нашыя траўмы, нашыя цяжкасці будуць вось у нешта шырэйшае і ў нешта зразумелае кожнаму і цёплае, і чым можна падзяліцца. А самае галоўнае, чым можна падзяліцца не толькі паміж сабой. Таму што калі Толкін нешта пісаў у Англіі па-ангельску, у выніку гэта стала такім вось літаратурным мастацкім міфам, які жыве і па ўсім свеце і перакладаецца на дзясяткі моваў. Мы, беларусы, в прынцыпе, можа хтосьці такое штосьці зробіць таксама. Я не абавязкова фантазійны раман. Штосьці такое зробіць пасля гэтага нашага вопыту, пасля нашых гэтых выпрабаванняў, штосьці такое зробіць мастацкае, культурнае, інтэлектуальнае, навуковае, юрыдычнае, штосьці такое зробіць, што будзе карысна іншым людзям. І мне здаецца, у нас ёсць такі патэнцыял, ёсць такі вопыт таксама. Шыкоўна, асабліва вось мне вот эта вот пераемнасць у міфілагізацыі пэўнай такой беларускі, беларушчыны, беларусаў таксама спадабаўся. Да, я так пра Міхала не думаў. Ну, міф, я просто паўтаруся на всякий выпадак яшчэ раз, што я у дадзеным выпадку пад міфам маю на ўвазе не скажэнне рэальнасці, а наадварот тую мову, тую спробу, як мы да гэтай рэальнасці прыходзім, як мы яе ўбачым лепей. Ну што ж, вельмі цікавая размова, я яшчэ працягваў, на жаль, трэба завяршаць. Таму, Андрэй, беларуская нацыянальная ідэя, беларускі нацыянальны міф, там ці я не ведаю, там мара, любая канатацыя, але паводле Андрэя Строцава гучыць як? Людзьмі звацца.
Як класік загаварыў, ну, але прыемна. Ну а што тут дадаць? Дзякуй, дзякуй. Раз мы так шмат гаварылі пра зоры, але і пра Беларусь, таму, кай ласачка, вось гэтыя традыцыі і сучаснасць, малюнак ад выдатнага нашага, дарэчы, дызайнера ад Еўрарадыё, праграмы IDX і ад мяне асабіста. Дзякуй вялікі Дзякуй вялікі. за ўдзел у праграме. Ну такі хобіт. Сапраўдны хобіт. Андрэй Строцаў, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, людзьмі завіцеся. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякуй. Жыве.